Расійскіх вайскоўцаў будуць лячыць у беларускіх санаторыях. На Магілёўшчыне затрымалі серыйнага маньяка-ліфцёра. Ён амаль 30 гадоў хаваўся. Новыя цэны на садавіну і гародніну. Пра гэта сярод іншага ў выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. З вайны ва ўкраіне ў беларускія санаторыі байцоў, якія ваявалі на баку Расіі, скіруюць да нас на рэабілітацыю. Ініцыятыву уладаў Ленінградскай вобласці Расіі, абвешчаную яшчэ ў 2023 годзе, ухваліў першы віцэ-прэм'ер Беларусі Мікалай Снапкоў. Аздараўленне і лячэнне штогод будуць праходзіць па 800 удзельнікаў так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі. Ці гэта чысты бізнес і як да яго рыхтаваліся? Юлія Тяльпук. Беларускія санаторыі будуць аздараўляць байцоў, якія вярнуліся з вайны ва ўкраіне. Рашэнне прыняў урад. Расійская дэлегацыя наведала Беларусь і пастанавіла распрацаваць і перадаць беларускаму боку умовы і патрабаванні для запуску пастаяннай праграмы рэабілітацыі. Плануецца, што кожны год у межах гэтай ініцыятывы ў Беларусі змогуць праходзіць лячэнне і аздараўленне не менш за 800 чалавек з ліку удзельнікаў СВА і іх сем'яў. Піша ленінградскае рэгіянальнае выданне «Онлайн-47». На фотаздымку бачым санаторый «Беларусачка», адзін з шэрагу наведаных расійскімі чыноўнікамі ў Менскай вобласці. Але перамовы вяліся і з кіраўніком вобласці Магілёўскай. Пытанне, у якіх канкрэтна санаторыях і ў якіх умовах будуць рэабілітаваць расійскіх байцоў. Проверяют, например, чтобы там забор был покрашен, чтобы еда была там горячая, чтобы компот не забыли сахара добавить. Есть вопрос к квалификационной подготовки белорусских коллег, насколько у них есть опыт не просто с психическими расстройствами делать, а опыт именно с военными или боевыми психическими травмами. Вайсковы псіхолог Збройных сілаў Украіны кажа, што згодна з сусветнымі стандартамі рэабілітаваць ветэранаў нельга ў перамешку з цывільнымі, якія прыбываюць у санаторыях, а толькі ў групах людзей з падобнымі праблемамі. Если такая вот смесь идет, это будет, это называется стигматизация. То есть может быть хуже. Такое отношение к гражданским вообще идет агрессивное, а гражданским белорусам, это будет конфликт. Бальшыня беларускіх здраўніц не мае досведу пасляваеннай рэабілітацыі. Напрыклад, ветэранаў другой сусветнай, афганскай і чачэнскіх войнаў у апошнія гады прымалі толькі 3 беларускія санаторыі. Пераможцы конкурсу камісіі так званай саюзнай дзяржавы. З 2023 па 2025 год гэта былі Лепельскі вайсковы санаторый, Чабарок, Сасновы Бор. Напрыклад, у 2024 годзе ім прыпадала 389 пуцёвак на суму эквівалентную 270 тысячам долараў. Сёлета бюджэт троху вырас, але колькасць пуцёвак паменшылася да 180 тысячаў. То бок кожная пуцёўка падаражэла ўдвая. Ідэя прымаць у санаторыі не толькі ветэранаў войнаў 20-го стагоддзя, але і баявых дзеянняў узнікла яшчэ ў 2020 годзе. Дзякуючы ініцыятыве «Рабочы рух» маем пацверджанне. У 2020 годзе пастаянны камітэт саюзнай дзяржавы прапанаваў разгледзець пытанне аб пашырэнні пераліку удзельнікаў мерапрыемства за кошт ветэранаў баявых дзеянняў на тэрыторыі іншых дзяржаваў. Рэспубліканскі цэнтр аздараўлення і санаторна-курортнага лячэння насельніцтва сумесна з Мінпрацы падтрымалі гэтую ініцыятыву. Праз 3 гады саюзны Саўмін змяніў фармулёўку, што і адкрыла дзверы беларускіх санаторыяў для удзельнікаў расійскай агрэсіі. У Беларусі неаднаразова аказвалі падтрымку ваеннапалонным РФ пасля абмену. Беларускія медыі маўчаць, але ў расійскіх сустракаюцца пацверджанні пра прыём ветэранаў так званай СВА ў беларускіх санаторыях. Напярэдадні Белпол даведаўся, што зарабляе на рэабілітацыі расійскіх ваенных і сочынскі санаторый «Беларусь» управлення справамі Лукашэнкі. Финансирование идет за счет сертификатов на санаторно-курортное лечение, которое оплачивается из бюджета Краснодарского края. Каждый такой сертификат покрывает расходы до 100 тысяч российских рублей. Гэта чарговы прыклад, калі беларускі рэжым зарабляе на вайне ва ўкраіне. Прычым пад магчымасць ажыццяўляць гэты бізнес адаптавалі беларускае заканадаўства. Юлія Тяльпук, Белсат.
Гэтак званы набор для баршчу з новымі коштамі. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прызначыла максімальныя раздробныя цэны на гародніну і яблыкі. Яны пачнуць дзеяць з 15 лістапада. Гэтак найбольш бюджэтнымі для пакупніка застануцца бурак і бульба, крыху больш за рубель. Даражэй на некалькі капеек абыдуцца капуста і цыбуля. А вось кошт яблыкаў можа здзівіць – амаль 5 рублёў за кілаграм. Гародніна і садавіна з такімі цэнамі паступяць у краму ў межах дзяржаўнай замовы. Пры гэтым гандлёвыя сеткі змогуць уводзіць надбаўку, не большую за 30% ад адпускной цаны. Міністэрства ўнутраных справаў і следчы камітэт паведамілі пра затрыманне маньяка-ліфцёра. Ён дзеяў у 3 рэгіёнах Беларусі з канца 90-х. Пошукі, як заявілі сілавікі, занялі амаль 30 гадоў, а пад правяранне трапілі больш за 100 тысяч асобаў. Паводле афіцыйнай інфармацыі, падазраваны 53-гадовы працаўнік аднаго з магілёўскіх прадпрыемстваў. Затрыманага звязваюць серыі забойстваў са згвалтаваннем, учыненых у Магілёўскай, Віцебскай і Менскай вобласцях з 1996 до 1999 года. Ахвярамі тады сталі дзяўчаты і маладыя жанчыны ва ўзросце ад 12 до 20 гадоў. Жорстка забітых іх знаходзілі ў пад'ездах, ліфтах, на лесвічных пляцоўках. У МУЗ заявілі, што ўдалося даказаць 8 такіх эпізодаў, а таксама 2 замахі на забойства і згвалтаванне. Сілавікі сцвярджаюць, што ад падазраванага ўдалося атрымаць прызнанне. Расія стварыла чарговую радыяцыйную пагрозу. Праз атаку беспілотнікаў на Чарнобыльскай АЭС каля 3 гадзінаў трываў блэкаут. Без электрычнасці застаўся саркафаг над 4-м энергаблокам. Нягледзячы ж на блізкасць станцыі да нашай краіны, беларускія службы пра магчымую пагрозу не паведамілі. Саркафаг – ключавы аб'ект Чарнобыльскай АЭС. Ён закрывае рэшткі разбуранага ў 1986 энергаблоку і адпрацаванае ядравае паліва. Гэтае збудаванне абараняе ад выкіду радыёактыўных рэчываў у наваколле. Менавіта саркафаг быў адлучаны ад электрычнасці праз учорашні расійскі ўдар па падстанцыі ў суседнім Славуцічы. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі адрэагаваў на сітуацыю і падкрэсліў: Расія свядома стварае пагрозы, звязаныя з атамнай энергетыкай. Расейцы не маглі не ведаць, што ўдар па аб'ектах у Славуцічы будзе мець такія наступствы для Чарнобылю. І гэта быў мэтанакіраваны ўдар, у якім яны скарысталі больш за 20 дронаў, паводле папярэдняй ацэнкі расейска-іранскіх шахедаў. Уначы электразабеспячэнне на Чарнобыльскай АЭС цалкам аднавілі. Паводле Міністэрства энергетыкі ўкраіны, узровень радыяцыі на аб'екце не перавышае нормы і пагрозы для насельніцтва няма. Беларускія ж службы праігнаравалі здарэнне. Ані Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, ані дзяржаўныя медыі пра патэнцыйную небяспеку не паведамілі. Беларускія дэмакратычныя сілы завяршаюць сваю дзелу ў восеньскай сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, што праходзіць у Страсбуры. Прысутнасць нашай краіны на такім узроўні і акалічнасці гэтага для Белсату пракаментавала вядомая расійская паліталагіня Кацярына Шульман. Я не совсем соглашусь с тем, что ваши успехи ваши несомненные, вы представлены реальной делегацией, которая может принимать участие в работе ПАСЕ. Это не совсем потому, что у вас есть парламент в изгнании, хотя это преимущество. Это стало возможно потому, что у вас нет легитимной власти дома. Поэтому возникает большая диаспора, возникает значительное количество людей, которые находятся в изгнании по политическим мотивам, и нелегитимная власть, так сказать, на материке. Россия оказалась в том же положении несколько позже. Прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў прынялі ўдзел у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Капенгагене. Святлана Ціхановская сустрэлася там з шэрагам еўрапейскіх лідараў, у тым ліку з Уладзімірам Зеленскім. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету выказала падтрыманне ўкраіне і яе барацьбе за свабоду і незалежнасць. Ад Украіны залежыць лёс Беларусі, зазначыла Святлана Ціхановская. Цярпіць на арытмію і гіпертанію. Старшыня Саюза палякаў у Беларусі Анжеліка Борыс распавяла польскаму выданню Newsweek пра сур'ёзныя праблемы са здароўем у Анджэя Пачобута.
А вось на пытанне, ці дагэтуль палітзняволенага журналіста трымаюць у адзіночнай камеры, Анжеліка Борыс не адказала, спаслаўшыся на тое, што не можа гэта каментаваць. З палітзняволеным, які адбывае 8-гадовы тэрмін, яна сустракалася ў канцы верасня ў наваполацкай калоніі нумар 1. Са словаў Анжелікі Борыс, у мінулым месяцы Анджею Пачобуту зрабілі аперацыю ў турэмным шпіталі. Яму выразалі язвы на скуры. Таксама яна паўтарыла ранейшую інфармацыю, што агучвала польскім медыа. Палітзняволены журналіст падчас лячэння набраў вагу, хаця і важыць крытычныя 73 кілаграмы. Псіхалагічна, кажа Борыс, ён пачуваецца добра, атрымлівае неабходныя лекі. Набліжаны да Лукашэнкі бізнесовец Александр Машэнскі больш не ганаровы консул Ісландыі. Апавяшчэнне пра гэта ўлады Беларусі меліся атрымаць сёлета ў чэрвені, паведамілі выданню «Рэформ.Ньюс» у Міністэрстве замежных справаў у Рэк'явіку. У ведамстве распавялі, чаму так адбылося. З адказу ісландскага МСЗ вынікае, што Ісландыя перагледзела сваю сетку ганаровых консулаў, у якую ўваходзілі больш чым 200 асобаў з усяго свету. Пры гэтым улічвалі іхны ўзрост, актыўнасць ды інтарэсы афіцыйнага Рэк'явіку у адпаведнасці з консульскай акрузе. У выніку падрыхтавалі рэкамендацыю вызваліць ад абавязкаў 11 консулаў, у тым ліку Машэнскага. Бізнесовец быў ганаровым консулам Ісландыі з 2007 года. Як і штогод, восень адзначаецца ростам вірусных хваробаў, між іншага новага штаму ковіду. Паводле медыкаў, усплёск такіх хваробаў звязаны з вяртаннем людзей у працоўныя ці вучэбныя калектывы пасля лета. Якія захады варта рабіць цяпер, каб сезон інфекцыяў прайшоў лягчэй, распавядзе Ірына Драфійчук. Стратус у Беларусі. Мінздароўя пацвердзіла наяўнасць у краіне новага штаму каронавіруса. Ён больш заразны, чым ранейшыя і займае значную долю ў карціне сезонных захворванняў. Штодня ў дзіцячыя інфекцыйныя шпіталі трапляюць 2-3 дзяцей з каронавіруснай инфекцией. Что нас волнует как педиатров? Чтобы это не было коронавирусных пневмоний, это не требовало искусственной вентиляции легкого, этого нет. То есть дети переносят ее в средней степени тяжести. Дарослыя ж хворыя на ковид лечатся пераважна амбулаторно. Это очередная вирусная инфекция, поведение при ней должно быть такое же, как при обычных вирусных инфекциях. Вакцинация сейчас рекомендуется только людям старше 60 лет. Ад грыпу ж прышчэпкі рэкамендуюць усім праз небяспеку ускладненняў. Рабіць іх лепш акурат цяпер, каб імунітэт сфармаваўся да перыяду ўздыму рэспіраторных інфекцыяў, прагназаваны на канец студзеня. У першую чаргу прышчапіцца мусяць асобы з групаў рызыкі, малыя дзеці, хранічна хворыя. Это лица, которые в сферу своей профессиональной деятельности подвергаются высокому риску заражения, медицинские и фармацевтические работники. Дапамагчы свайму імунітэту лягчэй перамагаць інфекцыі можа кожны. Як мінімум, варта весці здаровы лад жыцця. Нужно гулять, проводить время на свежем воздухе, заниматься физической активностью, правильно питаться. Нужно просто поддерживать собственное здоровье. Никаких специфических штук для улучшения иммунитета просто нет. Калі ж пазбегчы захворвання не ўдалося, варта даць арганізму змагацца з вірусам, піць больш вадкасцяў, праветрываць памяшканне, больш адпачываць. Ірына Драфійчук, Белсат. Купалаўскі тэатр будзе часцей паказваць пастаноўкі Томскага драматычнага тэатру. Установы падпісалі пагадненне аб супрацы. У якасці першага, так бы мовіць, падарунка мінчукам паказалі спектакль пра вайну ва ўкраіне. У апошнія вераснёўскія выходныя ў Купалаўскім тэатры адбылася замена ў рэпертуары. Замест нацыянальнай класікі спектаклю «Паўлінка» там паказалі пастаноўку «Чырвоны абоз», што распавядае пра падзеі другой сусветнай і так званай СВА ва ўкраіне. У сталіцу спектакль прывезлі з расійскага Томску. «Любовь к родине» сравнили вот тогда, в 1941-1942 годах, и любовью наших бойцов сегодня. «Чырвоны абоз» показали на сцэне Купалаўскага ў межах працоўнага візіту томскай трупы ў Беларусь, падчас якога бакі падпісалі пагадненне аб супрацы. Томичи 100% уже соскучились по родному
остальному белорусскому театру. Томский зритель очень любит театр купальский, воспринимает его со всей душой, открытым сердцем. Такую арыентаванасць беларускага тэатру на Россию тэатразнаўца Настасья Панкратова тлумачыць у першым чаргу разрывам сувязяў з заходнімі тэатрамі і рэжысёрамі. Я ніколі раней не бачила такую геаграфію гастроляў наших тэатраў по России, як вось гэтыя апошнія гады, калі яны даязджаюць нават до Мурманска у такія краі, якія раней, мне здаецца, і назвы ніхто з наших тэатралаў не ведаў. Сярод іншых прычынаў расійскае фінансаванне беларускіх тэатраў, а таксама унутраная цэнзура, праз якую бяспечней ставіць расійскую класіку, чымся сучасныя беларускія творы. Настя Печанькова, Белсат. Бабёра, гурок, яйка, рагачоўская згушчанка. Да спісу беларускіх незвычайных скульптураў далучацца чарговыя. Гэтым разам крэветка. Памерам пад 1,70 м. Яна з'явіцца ў гарадскім парку Белаазёрску. Мясцовыя ўлады называюць яе сюрпрызам да абласных дажынак, што адбудуцца паслязаўтра. Як будзе выглядаць фігура, пакуль трымаюць у сакрэце. Вядома толькі, што крэветка прэснаводная, менавіта пад Белаазёрскам. Ёсць адзіны ў краіне вадаём, дзе жыве гэтая ракаабразная жывёліна. На гэтым у аб'ектыве ставім кропку. Больш актуальнай інфармацыі ў нашым тэлеграме. Каб яго наведаць, наведзіце камеру тэлефона на QR-код на экране, а далей у эфіры інфармацыйна-публіцыстычная частка. Увазе спадарства студыі Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Так, сёння ж мат падзеяў, якія сведчаць пра ўсё большае растварэнне Беларусі ў палітыцы Расіі. Абмяркуем. Вынікі зачыненых нарадаў Лукашэнкі з вайскоўцамі. Быў падпісаны новы пратакол аб супрацы з Крамлём. Адпачынак удзельнікаў СВА ў беларускіх санаторыях і замест Паўлінкі на галоўнай сцэне тэатру Янкі Купалу паказ тамбоўскага спектакля пра вайну. Усё гэта неўзабаве. Абмяркуем ужо праз імгненне, спадарства, далучайцеся. Вітаем, шановне гаспадарства. Юлія Лабанова і Алесь Залеўскі, жывы эфір студыі Белсат. І, спадарства, нагадваю вам, што вы можете прымаць актыўны ўдзел у нашай трансляцыі ў Ютубе. Як зрабіць гэта бяспечна, вы знойдзеце інструкцыю пад уласна гэтай трансляцыі, а таксама удзельнічаеце ў апытанні. Сёння мы хацім даведацца вашага меркавання наконт актуальнай тэмы, то ці вырас ваш давер сілавікоў у сувязі з затрыманнем ліфтавага маньяка. Навіна, напэўна, якая гучна прагучала на ўсю краіну, калі затрымалі ў Магілёўскай вобласці падазраванага ў згвалтаваннях, амаль 30 гадоў ён хаваўся, прынамсі так сцвярджаюць. Так, 30 год пасля зачынства быў затрыманы, прынамсі даказаныя, так сцвярджаюць беларускія праваахоўныя органы, прынамсі даказаныя, яны сабралі доказы за 8 забойстваў, за 8 злачынстваў. Гэта былі забойства дзяўчат у веку ад 12 до 20 год. Што цікава, не былі б мы журналістамі, каб на это не звярнулі ўвагу. Літаральна учора міністр унутраных справаў Кубракоў наракаў на тое, што нібыта вось пра дэмакратычныя Беларусі сапсавалі адмыслова імідж міліцыі. Цяпер беларусы баяцца выходзіць на вуліцы. І на наступны дзень мы бачым навіну, якая гэты імідж мае палепшыць. Ці палепшыла? Вось, уласна, і пытаемся. Пакуль жа да нашай першай тэмы Беларусь і Расія могуць учыніць дыверсію супраць Польшчы і абвінаваціць у гэтым Украіну. Да такой высновы, прааналізаваўшы апошнія пагрозлівыя заявы з Крамля, прыйшлі ў амерыканскім інстытуце вывучэння вайны. А Лукашенко тым часам правёў сёння 3 зачыненыя нарады з удзелам вайскоўцаў і падпісаў змену ў дамову аб развіцці вайскова-тэхнічнай супрацы з Расіяй. Што гэта ўсё значыць для нашай бяспекі і суверэнітэту? Абмяркуем неўзабаве з Вадзімам Кабанчуком. А пакуль што трошкі фактуры. 1 кастрычніка Лукашенко зацвердзіў пратакол аб унясенні змяненняў ў дамову 2009 года.
Пра вайскова-тэхнічную супрацу з Расіяй, перамовы і падпісання даручаныя дзяржаўнаму вайскова-прамысловаму камітэту. Расія актыўна ўдзельнічае ў забеспячэнні арміі Беларусі ўзбраеннямі і тэхнікай. Нашая краіна ўжо атрымала ад Расіі батарэю ТОР-М2 і новыя самалёты Су-30СМ2. Эксперты папярэджваюць, такія крокі павялічваюць рызыку правакацыяў і паглыбляюць залежнасць Менску ад Масквы. Тым часам газета «Выборча», польскае радыё і польскае радыё паведамляюць, што Расія рыхтавала ў Польшчы дыверсіі з выкарыстаннем дронаў і выбухоўкі, замаскаванай пад бляшанкі з кукурузай. Ужо адбыліся затрыманні падазраваных, адзін з іх перавозіў кансервы з выбухоўкай і дэталі БПЛА паміж Літвой, Польшчай і Нямецчынай. Шмат усяго так адбываюцца, злівы, медыі паведамляюць пра гэта. І пра ўсё па чарзе. Да нашага эфіру ўжо далучыўся Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету абароне і нацыянальнай бяспецы. Вітаем вас. Добрый вечер, спадар Вадзім. Добрый вечер. Пачнем, відаць, все-таки ад сённяшняй нарады Александра Лукашенко з вайскоўцамі. Неспраста яны сустракаліся, напэўна, і размаўлялі пасля 5-гадзіннай ранейшай размовы Лукашэнкі з Пуціным, так, ну і гэтых паведамленнях пра магчымы ўдзел Беларусі ў правакацыях расійскіх супраць Еўропы. І падпісаны гэты пратакол. Магчыма, вы ўжо ведаеце, прынамсі, пра гэты пратакол, што ён значыць, і мы тады адразу нашыя перасцярогі адкінем у бок, ці ён нешта змяняе, так, і так у нашай вялікай залежнасці ад Расіі. До гэтага падпісанага пратаколу не трэба ставіцца як да фармальнасці. Фактычна ён пашырае магчымасці Масквы для выкарыстання беларускай вайсковай інфраструктуры, і не толькі вайсковай. Яны зацвердзілі пагадненні, якія тычацца юрыдычнага і працэдурнага характару, і гэта тычыцца і забеспячэння лагістыкі для расійскай групоўкі, і перемещения войск, абсталявання персоналу и так далее. Все это поширяя уплывы Москвы на Беларусь. Але это на тэрыторыі Беларусі, то бок дзейнасць расійскага войска на тэрыторыі Беларусі датычыць гэты дакумент, правильно? Так, в першую чергу так. Ну і вось яшчэ такая акалічнасць, бо паўнамоцтвы па правядзенні перамоваў адносна гэтага праекту дакументу даручылі дзяржаўнаму ваенна-прамысловаму камітэту. Уласна, чым займаецца гэтая структура, ці гэта можа нам нешта падказаць, бо наколькі я ўяўляю, то гэта датычыць паставак зброі, нейкай вытворчасці, рамонту. Так, безумоўна, яны узгадняюць паміж сабой і экспорт, імпорт узбраенняў. Мы ведаем, что на территорию Беларусь увесь час поступают и особовый склад, и узброение. Некоторые из их камуфлюют под вучение, некоторые як бы размещают на захоўванне. Нешта яны робят подсветку в медиа, як, наприклад, распавядали про 2 батальоны, якія прыняли удзел в вучениях «Захад-2025». А нешта робят приховано, як бы не дают всю полноту информации в паблик. Так, Вадим, спадар Вадим, ну вось так і атрымліваецца, што Александр Лукашенко падпісвае чарговы дакумент. Я нагадаю, што яшчэ год таму быў падпісаны іншы дакумент аб абароне інтарэсаў, як ён там, аб супольнай абароне інтарэсаў, штосьці так вайсковы летась быў падпісаны. Пасля быў падпісаны там, дзе што дазваляў Лукашенко візавую так талеранцыю, што тыя мігранты, которые прыбываюць з Расіі, могуць смела ісці в Беларусі штурмаваць заходнія межы. Падпісаў гэты пратакол, а цяпер здарыцца чарговая некая правакацыя, як з дронамі ці самалётамі з боку Расіі, і зноў Лукашенко будзе это не мы. Так? І зноў будзе, не, дроны там міма праляталі. І вось тут пытанне напрошваецца, вось калі заходнія меды, як цяпер, паведамляюць, што Амерыканскі інстытут даследавання вайны, што і Беларусь, і Расія рыхтуюць правакацыі супраць Захаду. Это правильный заголовок? Ці правильный заголовок у газеты «Выборчай польскай», што Расія рыхтуе? То бок Беларусь тут не пры чым. Хаця мы падпісваем усе пратаколы, усе дакументы для таго, каб Расія была свабодна сябе пачувала на тэрыторыі Беларусі і магла такія правакацыі чыніць. Мы повинны усведомлять, что любое значное пересовывание войсковых ресурсов, силаў, сродкаў, войсковой техники, и оно не может проходить в однобоковом порядку
гэта не можа праводзіць сама Расійская Федэрацыя без узгаднення з беларускім бокам. Бліжэйшы, напрыклад, малюнак – гэта залёт расійскіх дронаў, большая частка з якіх залетела праз тэрыторыю Беларусі. І нібыта беларускі бок папярэджваў палякаў пра гэты залёт, але там еще шмат пытанняў, з якімі мэтамі они папярэджвалі, таму што гэта все адбывалася наперададні вучэнняў Захад-2025. Одной из мэтаў могло быць просто вскрытие групповки супрацьпаветранай обороны Польши и краін НАТО, потому что яны мусили перевести ее на боевое чаргаванне, на боевой режим. И мы разумеем, что, например, падрыхтоўка вторгнення в Украину в 22 годзе, яна таксама ажыццяўлялась цалкам в координации, потому что немагчыма, еще раз повторю, перемещать значные силы и сродки без двухбакового узгаднення. Тому у іх ідзе повна координація на ўзроўні генштабу. Вось пакуль выглядае так, што Расія выкарыстоўвае тэрыторыю Беларусі сапраўды як шэрую зону для сваіх правакацыяў, каб пазбягаць адказнасці, але на вашу думку, як доўга гэта атрымаецца рабіць? Ну, на гэта пакажа толькі гісторыя, як доўга. Мы бачым, што Беларусь для Пуціна ператварылась, фактычна ее ператвараюць в плацдарм для подальшей эскалации, для поширения агрессии в любой бок. Это называется проецирование силы, так? Потому что Беларусь достатково на мапу поглядеть, такі балкон, який, в принципе, выдаецца, стварае пагрозу флангу Украины. Гаспадар Вадзім, можна я вас толькі пераблю? Але гэта ж таксама, вось вы кажаце самі цяпер, што Беларусь выкарыстоўваюць, што, то бок, на мою думку, значит, пакуль што так выглядае, вось, з вашых словаў таксама, што калі там Беларусь не ўдзельнічае непасрэдна ў вайсковай агрэсіі Расіі супраць Украіны, то у нас ёсць вялікае пытанне, што Беларусь, магчыма, удзельнічае у правакацыі і гібриднай вайне Расіі супраць Захаду. Калі Беларусь удзельнічае у гэтай гібриднай вайне, як вы кажаце, Лукашенко мусіць ведаць, так, пра перамяшчэнне тых вялікіх войскаў, ну то Беларусь тады ўдзельнік канфлікту, прынамсі Расіі з Захадам. Они яе выкарыстоўваюць. Ну, у выпадку дронаў. Так, ну я тут мел на увазе, что стратегічная инициатива, она за Российской Федерацией, за Путиным. Лукашенко тут как бы играет такую другостную роль. Ну, фактично он просто предоставляет свою территорию. Я упевнений, что он и сам уже разумея, какие наступства для его могут быть в историчном ретроспективном плане, как былый лектор общества знания. Потому что справа, коли дойдзе до чиненного конфликта с краинами НАТО, ну, я все ж таки верю в то, что агульный потенциал союзников, он будет больше, чем потенциал России и Беларуси, и врешті-решт придется отповедать перед судом и Путину, и Лукашенко. Я скажу, что гибридные операции яны проводят с 2021 года супольно, и эти атаки нелегальными мигрантами они не спыняются. Яны стоят больше и меньше интенсивностью протягиваются. Ну так, но Александр Лукашенко так само скажет, что это не мы, это сами мигранты, так, как бы, что это не Беларусь, так? Ну, это смешно чуть в такой краине, как Беларусь, и там уже зафиксованы выпадки, когда гэтым группам мигрантов допомагают просто супрацоўнікі памежнай службы Беларусі, ці перапранутыя людзі, якія вельмі нагадваюць па вайсковыя выправкі падрыхтаваныя спецпадраздзяленні. Так, ну і з кожным днем, з кожным тыднем фактычна гэтыя правакацыі цяпер нарошчваюцца, так, прынамсі нават медыйныя тое ж самае, так, і Беларусь там увесь час ідзе в сцэпкі з Расіяй, з боку Захаду, вот уже Беларусь і Расія это одно, калі гаворка вядзецца менавіта пра гібридную вайну супраць Захаду. Разам з тым, ваеннаслужачыя Беларусі наведваюць вайсковыя аб'екты Швайцарыі ў рамках венскага дакумента 2011 года. Сёння пахвалілася Міністэрства абароны, я бачыў сам на ўласныя вочы гэтых вайскоўцаў, фотаздымкі, так, якія нараду так, з іншымі 28 дзяржавамі АБСЕ
пацвярджаюць зацікаўленасць абаронных ведомств у захаванні механізмаў супрацоўніцтва, умацавання даверу і бяспекі, сказалі ў Мінабароны. То бок яны разлічваюць на гэтую супрацу. Это все-таки тады больш піар, прапаганда, прыкрыццё, а рэальна цяпер стратэгія ва ўладаў Беларусі, так, і вайскова-палітычных уладаў Беларусі, гэта все-таки ісці за Расіяй, ну і працягваць вось гэты шантаж Захаду, нават цаной таго, што будзе менш грошай у гэты крызісны час для эканомікі. Ідзе паслядоўна наращивание вайсковых сил і сродкаў на тэрыторыі Беларусі. Мы бачым, як разганяецца вайскова-прамышленны комплекс. Ідзе будаўніцтва некалькіх аб'ектаў. Частка з іх будет размешчана под землей для того, чтобы захаваць режим скрытнасці. Есть информация про то, что они изменяют законодавство. Вот совсем недавно палатка приняла закон, это и ваш телеканал осветлял, про то, что они будут изменять законодавство про дезертирство в армии. На сегодняшний час не стоит проблема дезертирства белорусской армии. Мне, например, зрозумело, что они робят этот крок для подрыхтовки до мобилизации населения. То есть они рыхтуются до полномасштабного великого конфликта в Европе. Так, ну, краіны Еўропы таксама рыхтуюцца, просто што мы атрымаліся вось на самым гэтым стыку гэтай канфліктнасці. І ну, каму будзе найгорш, тут пытанне рытарычнае, так, у гэтым магчымым канфлікце. Дзякуй вам вялікі за размову. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнюю сённяшнюю нараду Александра Лукашенка і падпісаны ім пратакол аб супрацы з Крамлём у вайсковай сферы. Так, недалёка адходзім ад гэтай тэмы, толькі мяняем перспектыву. Гэтым разам яна будзе не з Беларусі, так, на Беларусь, а з Францыі, са Страсбура. Стратэгія Крамля, дзякуючы якой ён спрабуе, цытата, дэстабілізаваць еўрапейскія дэмакраты з дапамогай сілы запалохвання і замежнага ўплыву, будзе спынена. У гэтым упэўнены дэпутаты парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, улічваючы тое, што Беларусь з'яўляецца і пляцоўкай, і інструментам Крамля ў гібридных атаках Захаду. Цікава, адкуль у еўрапейскіх палітыкаў такая упэўненасць. У Страсбуры на паседжаннях Рады прысутнічаў наш калега Віталь Бабін. Віталь, табе слова. Вітаю, калегі. Гарачыя дэбаты адносно таго, што рабіць з няспыннымі правакацыямі і пагрозамі Крамля ў Еўропе, сёння адбываліся ў пленарнай зале парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. У выніку слуханняў дэпутаты адзінагалосна прынялі рэзалюцыю, у якой краіны Еўропы заклікаюць з усёй сур'ёзнасцю паставіцца да гібридных пагрозаў Расіі, ды скарыстаць супраць Масквы новыя санкцыі і дыпламатычную ізаляцыю. Што ж да Беларусі? У размове з намі літоўскі дэпутат Эмануэліс Зінгерыс заявіў, эканамічныя абмежаванні супраць менскага рэжыму здымаць не збіраюцца, больш за тое. Вільня гатовая да гэткіх жа радыкальных крокаў, якія ўжо рабіла іншая наша суседка, Польша. Нет никакого даже маленького вопросительного знака, что Литва закроет моментально границы, если поток нелегальных эмигрантов искусственно устроенным, чтобы дестабилизировать нас, Европейский Союз, будет производиться в лабораториях КГБ или в лабораториях ФСБ. Границы будут мигом закрыты до конца. Пры гэтым на фоне пацяплення стасункаў афіцыйнага Менску з Вашынгтонам Лукашенка не спыняе шчыльных кантактаў з Крамлём. У святле гэтых падзеяў можа скласціся нейкае ўражанне, што гэткім чынам Захад надае нейкую суб'ектыўнасць Менску ў вачах міжнароднай супольнасці. Аднак наколькі сёння Лукашенка залежны ад Расіі, ды ці можна лічыць Беларусь акупаванай Крамлём тэрыторыі, пытанне застаецца спрэчным. Он действительно, с одной стороны, находясь после 2020 года практически в полной зависимости от Москвы, при этом ухитряется каким-то образом не вполне быть соучастником ее войны. По крайней мере, белорусские граждане на войне России с Украиной не воюют. При этом понятно, что свое нынешнее сближение с Соединенными Штатами Москве он продает как «я буду вашим человеком». В американской администрации это все ради тебя, Володя.
и при этом понятно, что таким образом у него появляется какая-то своя, какой-то свой трек, какой-то свой ресурс отношений с американской администрацией, которых нет у Москвы. Тым часам прадстаўнікі каардынацыйнай рады Беларусі ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы падводзяць вынікі сваёй працы падчас гэтай сесіі. Перадусім, гэта арганізацыя слухання ў справе палітзняволеных, лабіяванне папраўкі ў рэзалюцыю наконт неабходнасці прызнання суверэнітэту Беларусі з боку расійскіх дэмакратычных сілаў, а таксама беспасярэднія практычныя крокі. Сустрэчы з нацыянальнымі дэлегацыямі, з якімі мы абмяркоўвалі канкрэтныя пытанні вырашэння праблемаў беларусаў. Напрыклад, з украінцамі мы размаўлялі пра разблакіроўку рахункаў для беларусаў, а з бельгійцамі выдачу пашпартоў і у тым ліку беларускі нацыянальны пашпарт. Праца дэлегатаў ад каардынацыйнай рады працягнецца і паміж сесіямі. Гэтак дэмакратычныя сілы плануюць стварыць онлайн-платформу для імплементацыі люксембургскіх пагадненняў, каб там збіралася канкрэтная інфармацыя пра тое, як беларусам за мяжой зарабіць неабходныя дакументы, да каго і куды звяртацца. Ну а таксама, як дапівацца таго, каб беларусаў не дэпартавалі на радзіму, калі там ім пагражае небяспека. Калегі? Віталь, дзякуй табе вялікі за твой падрабязны расповед і дзякуй за працу ў Страсбуры. Бачым, што там прыгожа надзвычай. Так, ідзем далей. З вайны ва ўкраіне у беларускія санаторыі байцоў, якія ўдзельнічалі ў расійскай так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі, будуць накіроўваць у Беларусь на рэабілітацыю. Першы пілотны дагавор падпісаны паміж урадам Беларусі і Ленінградскай вобласцю Расіі. Больш за тое, Беларусь не толькі адкрывае свае санаторыі для ветэранаў расійскай вайны, але і свае культурныя пляцоўкі для яе прапаганды. У Менску ў апошні дзень верасня гледачы павінны былі ўбачыць у купалаўскім тэатры Паўлінку, але замест вядомага спектакля людзям прапанавалі пастаноўку пра спецыяльную ваенную аперацыю выканання акцёраў Томскага абласнога тэатра драмы. Ужо неўзабаве гэтая тэма абмяркуем з аналітыкам Вадзімам Мажэйкам. Штогод у Беларусі плануюць аздараўляць не менш за 800 чалавек саміх вайскоўцаў і іх сем'і. Пра гэта піша расійскае выданне «Онлайн-47». Расійскія чыноўнікі ўжо агледзелі аб'екты ў Менскай, Магілёўскай вобласцях. Пакуль невядома, у якіх менавіта санаторыях будуць лячыць, але патрабаванне да ўмоваў рэабілітацыі беларускі бок атрымаў. Замест Паўлінкі, гэта калі казаць ужо пра тэатр, беларускай нацыянальнай п'есы Янкі Купала, на сцэне паказалі прапагандысцкі спектакль «Красны абоз». Пастаноўка пераасэнсоўвае другую сусветную вайну і сучасную расійскую агрэсію супраць Украіны. Конечно, там это не называется агрэсіяй, а вызвольная вайна. Так. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, будзе дапамагаць разбірацца нам у гэтых навінах, падзеях. Вітаем. Вадзім, ці вы нас чуеце? Ну, са Страсбура, Вадзім, лепш быў гук у нашага калегі папярэдні. Цяпер вас не чуем. Давайте па... Так, Вадзім, то пакуль зараз панастройвайцеся, так, а мы звернемся да нашай пытанкі. Звернуцца да нашага пытання. Так, гледачы актыўна выказваюць сваё меркаванне, апыталіся мы, нагадаю, ці вырас давер да сілавікоў пасля затрымання ліфтавага маньяка. Ну, як бачым, 90% ўсё ж такі асобаў 90% усіх, хто галасаваў, выказаліся, што не. Але 10% кажуць, што так, вырас давер. Так, Вадзім, няма пакуль гуку, мы зараз, нашыя калегі спрабуюць разабрацца, што здарылася. Так, ну а мы нагадаем так пытанне, бо сённяшняя навіна ўзбударажыла многіх пра ліфцёра-маньяка да тэмы вось абмеркавання тэатра, так, і тое, што будуць
жаўнеры СВА адпачываць у беларускіх санаторыях, ну і агулам думаю паразмаўляць пра тое, ці ёсць у Масквы чырвоная лінія, якая она не можа перакрочыць у Беларусі так па пашырэнні свайго уплыву, і ці не можа здарыцца... Абавязкова мы пра гэта паразмаўляем з нашым экспертам. Можа быць, пакуль давай перайдзем да агляду падзеяў рэгіёнаў, які мы робім разам з нашым выданнем БГ Медыа. У аграгарадку Мазалава, менавіта на на першы склад націск, пад Віцебскам. Летась у канцы снежня экстрана аддалі новы дом. У гэтым годзе там атрымалі новыя кватэры, пераважна шматдзетныя сем'і. І цяпер, праўда, у гэтых кватэрах жывуць апроч сем'яў, буяюць, нават дакладней, калоніі цвілі, ад якой жыхары аніяк не могуць пазбавіцца. Жыхары дому кажуць, што мясцовыя ўлады з гэтым нічога не робяць і запісалі ў тык-току зварот да Александра Лукашэнкі, які вы цяпер бачыце на сваіх экранах. Як відаць, цвіль проста паўсюль. У дзіцячых пакоях таксама. Прычына – затоплены падвал. Пераносімся ў горадню, там парадкуюць найстарэйшыя камунальныя могілкі Беларусі. Некропаль на вуліцы Антонова. Валанцёры ачышчаюць тэрыторыю, каб зрабіць больш даступнымі помнікамі і магчы праводзіць экскурсіі там. Некропаль складаецца з каталіцкіх і праваслаўных могілак, першым з якіх больш за 230 гадоў. Разам тут каля 8000 пахаванняў, 1000 з іх асабліва каштоўныя. Старым могілкам у горадні патрэбнае не толькі рэгулярнае прыбіранне, але і рэстаўрацыя і захаванне. Пра гэта ўжо некалькі гадоў кажуць грамадзянскія актывісты. Уласна, Алесь, ты з горадні. Напэўна, неаднаразова быў у гэтым месцы. Не некалькі, я бы нават десятігоддзяў. Тут з 20 год ўжо дык дакладна, але ведаеш, мне на памяць все-таки прыходзяць іншае відэа, якое было паказана там, дзе былі як трактар беларус там недалёка ад мяжы з Польшчы на Бераставічыне, здаецца, недалёка ад Бераставіцы на Градзеншчыне, руйнуе помнікі загінулым у 39-м годзе палякам. Вось это мне больш на памяць прыходзіць. Пры спрыяльных часах будзем аднаўляць. Ну а мы крочым далей. І аўтар блога, што пачом апублікаваў у тык-ток відэа з менскай камароўкі з коштамі на грыбы. За кілаграм дробных грыбоў прадаўцы з Брэста прасілі 30 рублёў, за тых, што буйнейшыя 60, а за адборныя экземпляры цэлых 100 рублёў. За першыя сотні відэа набрала больш за 450 000 праглядаў і 700 каментароў. Беларусы жартавалі, абураліся, або наогул не верылі, што гэта праўдзівыя кошты. Один гриб можно взвесить вот такой, например? И сколько он будет стоить? 9 рублей за один грибок. Ну там, гляньте, вы тоже посмотрите, что тут 35 рублей. Да. Ну да. 8 рублей за один боровичок. Зато скажите, что суп будет пахнуть. Зато суп, да. Ну, я не сомневаюсь. Это по 30. Да. Маленькие, да? Да. Это большие? 60. По 60. 60. Вот смотрите, там по 20. Это что за грибы? Это волнушки, это грузди, это рыжики. А это боровики? Это буряк. А где собираем? Брест. Як бачым, грыбы становяцца сапраўдным делікатэсам, можа праз як золата вось спякотнае цяпер. лета. Разам з золатам. Золата цяпер б'е рэкорды па коштам, і беларускія грыбы таксама вось куды трэба інвеставаць. Можа, не грошы, але прынамсі свой час пагуляць па лесе. Вадзім Мажэйка з намі все-таки на відэасувязі, мы спадзяёмся, ўжо яго чуем. Прывітанне, Вадзім. Прывітанне. Так, нагадваю, спадарству абмяркоўваем мы апошнія падзеі ў Менску. Там замест паўлінкі паказалі тэатральную пастаноўку расійскую пра СВА. Ну і тое, што беларускія санаторыі будуць лечыць удзельнікаў СВА, так званай, у нашай краіне. Вадзім, ну вось першае пытанне з гэтых двух навінаў. Ці это нагул... Это пра нешта сведчыць, што ўжо як бы мы раствараемся ў Расіі, так? Ці тое, што, напрыклад, беларускае грамадства ўнутры краіны ўжо, ну, як бы усталявала такія рамкі, што это яшчэ не чырвоныя лініі, праз якія расійскі ўплыў можа праходзіць. Ці нагул ёсць? Не, ну, перш за ўсё, гэта, канешне, сведчыць пра настрой не беларускага грамадства, а уладаў у Менску, бо гэта акурат яны даюць вось такія дазволы, ці то на спектаклі, ці то на арганізуюць программы адпачынку ў санаторыях. Это не некае рашэнне па выніках апытання беларускага грамадства. Але, канешне, я б сказаў, што гэта такія проста ілюстрацыі таго,
як вось гэтыя расійскія вайсковыя наратывы яны просто пранікаюць у самыя розныя сферы беларускага грамадскага жыцця, так пачынаючы ад просто чыста камерцыйнай гісторыі, хто будзе пачынаць у санаторыях, і так у ліку і да культурніцкага жыцця, што ўвогуле вось лічыць актуальнай павесткай, асмысляць паўскі тэатр, што вось яны могуць рабіць такія спектаклі. Ну, зрэшты, так, это, ў прынцыпе, чаканае развіццё, што калі зараз вольныя купалаўцы у Польшы робяць спектаклі пра тое, што актуальна для вольнай Беларусі, для беларускага грамадства акурат. А так, купалаўскі тэатр, так, які вось той тэатр, які пад гэтай назвай зараз у Менску, канешне, так, яны могуць ставіць там расійскія спектаклі пра СВА, ну, гэта вось і іх накірунак развіцця. І, канешне, гэта ўсё жахліва, гэта ўсё просто цягне, фактычна, все цягне за сабой Беларусь у такую бездну вось гэтай ўсёй, сказаў, ну, просто нават не трэцяга міра, а гэта міра вось такога чацвёртага, ізаляванага, самага непажаданага ў свеце. І, на жаль, так, Беларусь просто цягнецца тут таксама прычэпам, і як бы лукашэнкаўскія ўлады часам ці не просто не разумеюць, якія это мае празбежныя наступствы, ці просто не бачыць увогуле ніякай магчымасці нешта зрабіць іначай. У беларускіх санаторыях штогод будуць адпачываць 800 чалавек расійскіх вайскоўцаў. Ці вартая гульня свечак, уласна кажучы, або гэта была прапанова, ад якой немагчыма было адказацца, бо крышачку я не разумею, ці эканамічныя выгоды добрыя, або яны перавешваюць рызыку таго, што ўсё ж такі ўжытыя супраць санаторыяў могуць быць сектаральныя санкцыі ці не. Ну і гэта можа быць толькі першая дамова, такіх дамоваў можа быць больш. Ось, Вадим, так, вот менавіта это. Так, ну, беларускія санаторыі, так, мякка кажучы, не только зараз ездзілі адпачываць грамадзяне ЗША масава, тады так ездзяць так расіяне, і сапраўды для расіян гэты рынок гэта і заточаны большага. І, в прынцыпе, конечно, у санаторыі можа прыехаць так-то любы чалавек увогуле. Могуць прыехаць і нейкі там расійскія ветэраны, они, в принципе, так туды могуць ездзіць без адносных дамоваў, але, канешне, вось такія цэнтралізаваныя дамовы, гэта ж за гэта що іх будзе плаціць, адпаведна, так, для беларускіх санаторыяў гэта разглядаецца як такая чыста эканамічная гісторыя. І, канешне, з эканамічным пункту гледжання будзе нават класная ідэя, арганізаваныя, вось будуць прыязджаць, адпачываць, за гэта будуць плаціць. Іншая рэч, што, канешне, стратэгічна, гэта так проста жахліва, безумоўна, з маральнага пункту гледжання. Туды будуць, ну, фактычна прыязджаць забойцы, якія забівалі у агрэсіўнай вайне людзей на чужой зямлі, забівалі украінцаў, людзі, якія у сваім нават такім побытавым жыцці звыклыя да вельмі сумнеўных практык, і я б па шчырасці не хацеў бы побач з гэтымі людзьмі адпачываць. Ну і пытанне, ці для гэтых людзей Беларусь будзе чужой зямлёй? Пытанне, ці Беларусь для іх будзе чужой зямлёй? Ну, вось так, конечно, для іх это ўсё адчуваецца як ўсё сваё родненькае, і вось гэта адчуванне, зрэшты, да чым расіяне ездзяць, што быццам бы вось вяртанне ў лепшыя савецкія часы, у лепшыя савецкія практыкі, вось усё тое, што нам можа здавацца так у нашых санаторыях такім мінусам, гэта савецкая спаныласць, ну, здаецца такім клас, акурат тое, што яны вось хочуць. І, канешне, стратэгічна, ну, гэта просто не той накірунак, які мае развівацца краіна, абслугоўваць такіх бандытаў, вайсковых злачынцаў з суседніх агрэсіўных краінаў. Нікому такое не пажадаеш. І, канешне, можна уявіць, кажу, што ці людзі могуць зрабіць у санаторыях, як яны сабе могуць павесці, і ўвогуле, што гэта, ну, я б сказаў, проста досыць небяспечна для мясцовых жыхароў, нават, можа быць. Але, на жаль, да, вось такая вось рэчаіснасць, і гэта просто, ну, адно з такіх, сказаў, вельмі такіх канкрэтных, нават, можа, не самых страшных, але вельмі сумных, побытавых, просто вось вынікаў твоей палітыкі, так, якую афіцыйны Мінск сёння праводзіць. Так, Вадим, это толькі адна там з 2, 3, 5 навінаў падзею, якія мы абмяркоўваем сёння. Вось у гэтым менавіта рэчышчы, это яшчэ быў пратакол, так, падпісаны, які даваў большыя магчымасці для расійскага войска на тэрыторыі Беларусі. Захад при этом увесь час папярэджвае, што і Беларусь і Расія ўжо разам рыхтуюць правакацыі, так, і гібридныя атакі на захад. Вось ці такая мілітарысцкая і суперпрарасійская палітыка Лукашэнкі не парушае вось святога для беларусаў, абы не было вайны.
І вось ці тут Лукашенко ў сваім тым памкненнем дагадзіць Расіі, растварыцца ў гэтай Расіі, так, стаць ёй часткаю, ці ён не напрэцца ў некую сцяну, не ўпрэцца, ці все-таки тут беларускае грамадства паламаным стане цяпер праз кален? Безумоўна, гэта не тое, што адпавядае настроем беларускага грамадства, бо, канешне, для беларусаў сапраўды вось гэта там ідэя, што можам паўтарыць, што ўсё так класна ваяваць, абсалютна не ўласціва. Мы акурат гнемся до таго, каб вельмі блізка да еўрапейскага падыхода ніколі зноў. Мы акурат не хочам усяханню вайну, і зрэшты таму мы бачым, што у беларускага грамадства па выніку ўсіх апытанняў заўжды наш удзел у вайне абсалютна непапулярны, нават сярод тых людзей, які, можа, там больш падтрымліваюць расійскі падыход, больш некаторыя яны пад уплывам наратываў расійскай прапаганды, нават яны і так супраць цягнення вайну. І таму тут для Лукашэнкі такая вельмі тонкая мяжа, як зарабляць на вайне, дапамагаць Расіі там і снарадамі, і вось там рэабілітацыі, прабачце, ветэранаў зла ў санаторыях. І разам з гэтым так, каб не надта правакаваць беларускае грамадства, каб не было адчування, што мы ўсё ўжо зусім уляпаліся ў вайну, і тыя ж дроны, якія праз нас летаюць увесь час і падаюць. Канешне, гэта ўсё, мякка кажучы, само па сабе не падымае тут рэйтынг уладаў, таму, зрэшты, беларуская прапаганда і спрабуе гэта прадставіць як максімальна такую, ведаеце, мірную гуманітарную дапамогу, вось максімум там, не ведаю, хворых салдацікаў у санаторыях пагледзім, а не выпячвае тое, як мы бачым па дадзеных Белпола, як у Беларусі будуюцца проста фабрыкі дронаў, фабрыкі снарядаў для Расіі. Вось гэта ўсё, канешне, беларуская прапаганда не выпячвае, бо цудоўна разумее, што ў беларускага грамадства гэта не папулярна. І таму вельмі важна так, каб такія незалежныя медыа, як Белсат, так маглі пацверджваць гэтыя факты і акурат паказваць, што рэжым Лукашэнкі гэта не абарона ад вайны, а гэта і ёсць вайна, якая прыходзіць у наш дом. Так вось па крокам спектаклю Купалаўскім, які там вайсковыя расійскія ветэраны у санаторыях, фабрыка дронаў, на сцэне Купалаўскага тэатра. І фактычна так. А далей потым дроны ў небе, якія могуць падаць на беларусаў. Ці з Беларусі, не дай Бог, у суседняй краіны, як это было з Украінай ўжо. Дзякуй вялікі за размову. Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык, абмяркоўвалі мы межы так русіфікацыі і растварэння нашай краіны ў Расіі і інтарэсах Расіі. Ці яны нагул ёсць. 2 гады таму дэпутат ПАРЭ Поль Галес падрыхтаваў даклад аб праблемах беларусаў у выгнанні. З таго часу сітуацыя не сталася прасцейшую. Уцекачоў у Еўропе ўсё яшчэ ўспрымаюць праз бюракратычныя бар'еры, ім адмаўляюць у візах, а ў некаторых краінах чыноўнікі наогул пытаюцца, чаго вы не застаецеся ўдома. У вас жа няма вайны. Так, на што Галес адказвае? Вайна ёсць. Гэта вайна дыктатуры супраць уласных грамадзянаў. Глядзіце інтэрв'ю з французскага Страсбуру нашага корэспандэнта Алеся Сіліча. Спадару Галес, 2 гады таму вы падрыхтавалі даклад пад назваю «Разгляд канкрэтных выклікаў, з якімі сутыкаюцца беларусы ў выгнанні». Ці не маглі б вы коротка нагадаць, пра што быў гэты даклад, якія асноўныя праблемы беларусаў вы бачыце сёння? Вялікі дзякуй за пытанне, Александр, і вельмі прыемна сустрэцца. У 2023 годзе ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы сапраўды былі 2 даклады, якія тычыліся Беларусі. Першы падрыхтаваў мой калега-сацыяліст Кіма Кільюнен. Ён датычыў больш сітуацыі ўнутры Беларусі і рыхтавання, спадзяюся, да дэмакратычных зменаў. А мой даклад ад імя Еўрапейскай народнай партыі і камітэту ў справе міграцыі быў больш пра беларусаў у выгнанні. Таму я разглядаў наступныя пытанні, якія ўмовы жыцця, як людзі атрымліваюць права на побыт і ўезд, ці могуць яны атрымаць пашпарты і што адбываецца, калі пашпарт страчвае сілу і ў чалавека не застаецца ніводнага сапраўднага дакументу. Што наконт доступу да адукацыі, захавання беларускай мовы і культуры ў краінах, сябрах Рады Еўропы? Што наконт адкрыцця банкаўскіх рахункаў ці падтрымання тых, хто хоча працаваць, ствараць стартапы ці нешта іншае? Як мы можам ім дапамагчы? І што асабліва важна, як разбурыць гэты страх, што беларускія грамадзяне могуць зрабіцца пагрозу для еўрапейскай бяспекі?
Даклад таксама закранаў моладзевыя пытанні, а ў цэлым шмат аспектаў паўсядзённага жыцця беларусаў у выгнанні. Заўсёды з надзеяй, што Беларусь неўзабаве зробіцца вольнай і дэмакратычнай, каб кожны беларус мог вырашыць, застануся я ў краіне, дзе жыву цяпер, ці вярнуся назад у Беларусь. Так, беларусы за мяжой сутыкнуліся з мноствам паўсядзённых праблемаў. Адкрыць банкаўскі рахунак, знайсці месца для жыцця, ім патрэбная дапамога. Так, ім сапраўды патрэбная дапамога. Таму мы другім крокам у 2024 годзе на Люксембургскай канферэнцыі распрацавалі вельмі канкрэтныя захады, якія мы назвалі люксембургскімі рашэннямі. Ідэя была не заставацца толькі на палітычным узроўні з гучнымі дэкларацыямі, але як мага больш грунтоўна аналізаваць канкрэтныя выпадкі. Я ведаю, што ў некаторых краінах гэта ўжо дапамагло, у іншых у працэсе рэалізацыі. Наша мэта мець, спадзяюся, у наступным годзе лічбавы інструмент, дзе ўсе 46 краінаў сябраў Рады Еўропы змогуць паведамляць і паказваць, як яны укараняюць гэтае рашэнне, прапанаванае Радай Еўропы. Беларусы часта гавораць, нават скардзяцца на бюракратыю, адмовы ў візах, ігнараванне чыноўнікамі. Ці сутыкаліся вы з гэтую праблемою самі? Якія краіны, на ваш погляд, праваліліся ў рэалізацыі так званых люксембургскіх рашэнняў? Я б не сказаў, што якая-небудзь краіна наўпрост правалілася ці адмовілася нешта рабіць. Першы крок дакладаў у люксембургскіх рашэнняў быў сапраўды ў тым, каб павысіць інфармаванасць, паказаць краінам, як важна мець практычныя адказы. Ёсць шмат краінаў, дзе такіх рашэнняў пакуль няма. Падчас рыхтавання дакладу я наведаў Польшу і Літву. І ўражанне было яснае. Існуе вялікая добрая воля, сапраўднае жаданне зрабіць як мага лепш. Але ўсё ж на палітычным узроўні адміністрацыі могуць быць перагружаныя. Часам яны не ўпэўненыя, ці ёсць чалавек надзейным, ці гэта пагроза. Ёсць вельмі канкрэтныя прыклады. Чалавек не можа ўзяць шлюб. Проста не можа ўзяць шлюб. Так, дакладна, ён ці яна не могуць узяць шлюб у іншай краіне, таму што іхны пашпарт пратэрмінаваны і няма дакументаў сапраўдных у гэтай краіне, якія дазволілі б аформіць шлюб. У такіх выпадках адразу відаць, яшчэ шмат працы трэба зрабіць. Таму я не вылучаў бы краіны, якая адмаўляецца, але скажу, што многія могуць рабіць больш. Вельмі часта адміністрацыі проста не разумелі, наколькі цяжкая сітуацыя. Беларусы пыталіся, у чым праблема? Вы ж можаце заставацца ў сваёй краіне, у вас жа няма вайны. Але я настойваю, вайна ёсць. Гэта унутраная вайна супраць звычайных людзей. Гэта вайна, якую вядзе дыктатура супраць уласных грамадзянаў. А як выглядае сітуацыя ў Люксембурзе? Ці кажучы шырэй, у краінах Бенілюксу і Нямецчыны? Яна лепшая? Так, думаю, што так. Гэта маё ўражанне, прынамсі. У Люксембурзе беларусаў вельмі мала, крыху больш за 100, але я ў рэгулярным кантакце з імі і іхнымі прадстаўнікамі. Былі праблемы з пашпартамі, дакументамі і гэтак далей. Але Люксембург – гэта краіна кароткіх шляхоў. Я магу патэлефанаваць дэпутату, магу патэлефанаваць міністру ці камусьці з міністэрства. І звычайна пытанні хутка вырашаюцца. У Нямецчыне інакш, таму што ў іх вельмі сістэмная бюракратыя. І ўсё цягнецца даўжэй. Але ў мяне ёсць уражанне, што яны зразумелі выклік і неабходнасць дапамогі беларусам у выгнанні. Вядома, не ўсё ідзе гладка. Я таксама ведаў пра дрэнныя прыклады ў Нямецчыне, калі беларусы, звязаныя з рэжымам Лукашэнкі, здолелі хавацца ў Нямецчыне без наступстваў. Гэта складана. Кожная краіна павінна зрабіць свае высновы. Не сакрэт, што Еўропа цяпер паглынутая вайной ва ўкраіне і ўласнымі крызісамі. Ці азначае гэта, што праблемы беларусаў у выгнанні адыходзяць на другі план або зусім знікаюць з еўрапейскага парадку дня? Так, гэта праблема, бо адною з нашых мэтаў было павышаць і захоўваць інфармаванасць пра прыгожую краіну пад дыктатурай на фоне іншых праблемаў, што дамінуюць у парадку дня. Перш за ўсё, вайны Пуціна ва ўкраіне і шматлікіх іншых крызісаў. Але мы працягваем працу. Вось, напрыклад, на наступным тыдні я паеду ў Парыж на сустрэчу Альянсу Свабоднай Беларусі з парламентарамі, які быў створаны, працуе вельмі добра. Мы рэгулярна сустракаемся і кожны год маем вялікую канферэнцыю. Вы маеце на ўвазе альянс групаў за дэмакратычную Беларусь?
Так, менавіта. І там ёсць парламентары з усіх краінаў, сябраў Рады Еўропы. Так што мы трымаем тэму жывою. Вядома, псіхалагічна гэта складана. Людзі не здольны адначасова трымаць на ўме занадта шмат крызісаў. Але моя мэта – вяртаць Беларусь зноў і зноў. Калі мы гаворым пра Расію, не забываць пра Лукашэнку. Калі гаворым пра Украіну, не забываць пра будучыню вольнай Беларусі. Маё апошняе пытанне, ці лічыце вы, што беларусы ў выгнанні могуць навучыцца ў сваіх грузінскіх калегаў ці ў калегаў з іншых былых савецкіх рэспублік? Ці, можа, беларусы самі могуць чамусьці іх навучыць? Я не ўпэўнены, што цяпер у Грузіі можна шмат чаму навучыцца, бо сітуацыя там таксама складаная. Але для беларусаў гэта ўсё яшчэ месца надзеі, і яны могуць туды ездзіць без візы. Я не магу поўнасцю ацаніць сітуацыю, але з майго пункту гледжання, так, яны могуць, ёсць урокі. Але самае важнае – адзінства. Тыя, хто цяпер працуе дзеля новай вольнай дэмакратычнай Беларусі, павінны заставацца разам, нават пры розных меркаваннях, дзеля адной вялікай мэты – вольнай краіны, і не адкаціцца назад праз некалькі гадоў, як адбылося ў Грузіі, дзе кірунак часткова павярнуўся ў бок Расіі. Гэта таксама місія для Еўропы, для ЕЗ і Рады Еўропы. Было б вялікім дасягненнем, калі б Беларусь калі-небудзь далучылася да Рады Еўропы і зрабілася часткаю шырэйшага кола краінаў, якія падтрымліваюць яе дэмакратычную будучыню. Вялікі дзякуй. Сёння з намі быў адмысловы дакладчык парламенцкай асамблеі Рады Еўропы Поль Галес, Алексеевич, Белсад, Страсбург, Францыя. Ну, Беларусь ўжо далучылася, там ёсць, прымае ўдзел у гэтым паседжанні дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў, так што, праўда, пакуль на прасторы неафіцыйны Менск, а вось тых беларусаў, которые супраць існуючага парадку цяпер у нашай краіне. Што час развітвацца, на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу, для вас працавалі Алесь Залеўскі і Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.